Вітаначкі. Гэта падкаст тутака. Сёння мы прайшлі праз сапраўдны культурны лабірынт ад музычнай свабоды гурта Ілоін Фрэндс і эксперыментаў на сцэне да няпростага, але вельмі патрэбнага самакіравання ў цэнтры беларускай культуры. Калі вы хочаце зразумець, як адная асоба можа сумясціць адчувальнасць творцы і прагматызм адміністратара, і як сёння рэальна будуецца будучыня для беларусаў Беласточыны, заставайцеся з намі да самага канца. Гераіня сённяшняга выпуску Ілона Карпюк, асоба, якая спалучае ў сабе вопыт артыста, журналіста і менеджера. Вас чакае цікавая размова? Не забудзьцеся падтрымаць наш падкаст падпіскай, падабайкай і каментаром, а яшчэ лепш данатам, падрабязнасці ў апісанні. Запрашаю да праслухоўвання і прагляду. Падкаст тутака. Сёння ў нас у студыі чалавек, які увасабляе голас беларускай Беласточыны. Ілона Карпюк. Яна яркі прыклад таго, як можна быць незалежным творцам і адначасова моцным лідарам супольнасці. Ілона, вакалістка Ілоін Фрэндс, яна стварала ўласныя арт-прасторы, працавала ў медыа, а цяпер стаіць ля стрына аднаго з самых галоўных культурных цэнтраў у рэгіёне. Ілона, сардэчна вітаем. Прывітанне. Прывітанне. Ну, адразу можу сказаць, што калі я рыхтавалася да сустрэчы з табой, шмат чаго чытала, глядзела, і гэта ўражвае. Ты адна з першых беларусак тут мясцовых, з якімі я ўвогуле пазнаёмілася на Беласточыне, і мяне ўражвае, які шлях ты ўжо прайшла. У сваім даволі маладым узросце столькі розных сфер, і музыка, і культурны менеджмент, і журналістыка ў нейкай ступені. Але давай адразу пачнем з самага галоўнага, што мяне цікавіць. Таму што я нарадзілася ў Беларусі у расейскамоўнай сям'і, гадавалася як беларуска. А як жа было ў цябе? Як ты прыйшла да гэтых каранёў, да мовы? Як усё пачыналася? Я выхоўвалася ў дзвюхмоўнай сям'і. Так можна гэта падвесці пасля гадоў і з гэтай перспектывы, бо ў Гайнаўцы мой сямейны, самы блізкі мне дом быў польскамоўны, у якім я жыла з сястрой і маімі бацькамі. Але калі пераязджалі пасля поўдня або на выходных на вёскі, дзе жылі мае бабулі, дзеды, там ужо пераязджалі ў сям'і беларускамоўныя, у дамы беларускамоўныя. І так фактычна было, што я нарадзілася ў той час, калі пакаленне маіх бацькоў у большасці пераязджала з вёсак у гарады, і яны рацыянальна, з іх пункту гледжання, вырашалі, што будуць выхоўваць, вырошчваць дзеці у польскай мове, бо так проста будзе зручней. Нам трэба было ісці ў польскія школы. І такое было рашэнне. Думаю, што большасць ні сацыялагічна, ні псіхалагічна не разглядала, ці гэта будзе добрае, ці гэта паспрыяе нечаму, ці гэта ў будучыні будзе гарантаваць нейкае развіццё ці ўтрыманне нейкай тоеснасці, з якой яны выйшлі са сваіх родных хатаў. І таму проста нармальна рашалі, што будзем зараз гаварыць і выхоўваць дзеці па-польску. Таму што яны працавалі таксама на польскіх заводах, у польскіх нейкіх кампаніях, у польскіх офісах, і паўсюль была польская мова. Але нармальнасцю было тое, што калі бацькі выходзілі, напрыклад, з хаты, калі мы жылі ўжо у блоку з кватэрамі там рознымі, так, выходзілі за нашыя дзверы, а дзверы суседзяў адкрываліся, і яны пераходзілі на беларускую мову. На класічную беларускую мову, літаратурную, ці аднак гэта была гаворка? Не, вядома, што гэта была гаворка, но але мне здавалося, што гэта таксама з гадамі, калі пачала вучыцца беларускай мове, для мяне гэта была беларуская мова. А мая перспектыва нараўчанскай гміны, бо адтуль мае дзеды і бабулі з вёсак Бернатчына і Лашукі. І там гаварылася, вядома, што не на літаратурнай мове. Але калі я пачала вучыцца беларускай мовы, то думала, чаму у нас на вёсцы гавораць не хопіць, а хваціць. Пытання ў тоеснасці не было, то бок ад нараджэння гэта заўсёды ў сям'і казалі мы беларусы. Ці проста не падымалася гэта пытанне? Не падымалася. Я ўвогуле не помню такіх размоваў, у якіх хтосьці казаў бы, магчыма, яны былі пры розных нагодах ці кантэкстах, але я проста іх не помню. Не помню, каб хтосьці ў размове пытаўся у маіх дзедоў, хто вы, або каб мае бацькі гаварылі мы палякі.
Такога в ogóle ніколі не чула, мы палякі. Але таксама адназначна мы беларусы то чула, калі надыходзіў перапіс насельніцтва і трэба было вызначыцца ў сярэдняй школе. І тады якby вельмі выдатна помню размову з бацькам, так, калі сидзелі проста ў маім пакоі. Я пыталася, скажы, кім ты запішешся? Тое, што, напэўна, выдатна помню, то тое, што я намагалася, каб мяне пусціць на беларускую мову ў падставовай школе. І быў час, калі у нашай школе можна было вывучаць беларускую мову з 2 класа падставовай школы, але якраз у гэтым часе, калі я паступіла ў школу, не ведаю, не помню чаму, якby перапынілі гэты працэс, і я толькі што пачала вучыцца мовы ў 7 класе. Значыцца, 2 апошнія гады падставовай школы. No i помню, вучыліся пісаць там, вядома, кірыліцай, пазнавалі біяграмы пісьменнікаў, паэтаў, Купала, Кола запісывала ў сшытку, помню той час. Але я, напрыклад, było ciekawa, ja już szmat dobra rozbieralася u kirylicy, тому что ездили в Беларусь просто. А когда ездили в Беларусь, то jakby trzeba było nauczyć czytać szyldy. Kab nie zgubiцца. Tak, tak, i rozumieć. I dla mnie to taki był wielmi ciekawy wyklik, kab zrozumieć litery, a pośle składać słowy i rozumieć mowę. Ale liczył to szczęściem, że говорили na wiosce по-беларуску. Я вучылася так без камплексаў, просто разумела, што гэта мова сямейная таксама важна. І гэту вагу разумела якby у дзяцінстве. Але гэта было натуральна, на маю думку. Былі такія моманты, часта пра гэта гавару, калі бабуля адна, дзесьці калі прыязджалі на канікулы, было нас больш крыху унукаў, і там пачынала próbować говорить po polsku. I do siania tak говорю, kali do prawnukał говорить. Кажу, babciu, pamięcie, говорим po białorusku. A, tak. I переключается. Хачу цябе запытацца, як у маці, якая гадуе цяпер сваіх дзяцей, як у дачцы, якая выгадоўвалася у больш польскім асяроддзі, як ты сама кажаш. Ці мова гэта важны чыннік разумення сваёй тоеснасці? Ці можна гадаваць дзяцей па-польску, але даводзіць ім да тое, хто яны, адкуль іх карані? Ці мова гэта настолькі насамрэч важна? Важна, ale nie скажу однозначно, што без мовы немагчыма выхаваць з пачуццём нейкім тоеснасці ці іншасці, ці крыху jakby bogatejszej i больш składanej tojesności, tak? Z taką świadomością. Bo chociaż kalimowa już naturalna czastka i takiego siemejnego życia, to na pewno naturalniej przychodzić pośle pytania, odkazy, czemu woź ta mowa, a znaczy co, jakby to tłumaczyć, tak samo думаю, w niekim sensie dzieciątku, że гэта jakaś ważna czastka naszego życia, znaczy co krychu madroźniła im się od bolszości i tak dalej. No jakby proces tłumaczenia jest prościejszym, kali jany z maleństwa wychowujące na niepolskiej mowie, tak skażu. A kali jana nie posudniczają u życi tak naturalna, powsiedzionna u podstawowej komunikacji, no wtedy proces tłumaczenia prosto składniejszy się olajeca dla baćkołu. Ja był takim życiowym periodzie, to często pojawiaється мотив, kim chcemy jość i tak dalej. I czasem dzieci żartują, tak? A ty tam zausiody tam говориш, to białoruska. Ja кажу, i wy Białorusy. I one czasem te pytanie jakby pokidać bez odkazu, bez komentara, czasem komentują, ale liczą tak samo to naturalnym. Bo one tak samo jakby szukają na pełna odkazu. Może jeszcze rano dla скажем, dziesięciotki, jak tu dokładnie określiwać, bo baczę, że ona nawet nie uzmozie określić do końca, że to je ciekawić u życi. I to taki czas i moment, tak? Ale думаю, калі гэта пытанне ёсць у жыцці, нават калі няма мовы так шырока прасоўванай у камунікацыі, то тады ім таксама, напэўна, будзе лёгш вызначыцца tym, kim яны ёсць. Зараз, думаю, актуальнае пытанне, ці трэба вызначацца і jakby прыпісывацца да адной тоеснасці, так? Bo żywiem chyba w takim czasie, że to już лёгка jakby або ёсць
taki trend albo tendencja, kab говорить, что я и Polka, я и белоруска, я и православна, я и говорю на swojej mowie, i na tutejszej, i na miejscowej, i tak dalej. Jakby dozwalają sobie podchodzić больш умоўна да справы тоеснасці, нацыянальнасці. От тоеснасць менавіта, тоеснасць якby яна, думаю, нашмат шырэйшая, чым нацыянальнасць. I тут może jest niekaj rozmierzowanie można zrobić, tak? Bo pytanie про нацыянальнасць уже jakby больш адназначна патрабуе больш адназначнага адказу. Цікава, чаму ў цябе ў дзяцінстве была гэтая прага да гістарычных падзей? Я ведаю, што ты хадзіла ў такія экспедыцыі навуковыя, калі можна так сказаць, дзе вы размаўлялі з старэйшым пакаленнем пра гэты перыяд 1915 бежанства, але ты дзесьці згадвала, што чамусьці ў той момант вы нават не дадумаліся запытацца ў іх пра перыяд ўжо пасляваенны 45-46 гады. Яны тады гэта замоўчвалі, старэйшае пакаленне ў вёсках. Чаму, як на твою думку, чаму яны не падзяліліся з вамі, з моладдзю гэтымі ведамі? Калі мы падаваліся ў гэты экскурсіі, экспедыцыі, пабывалі на гэтых летніках ці зімніках, бо пасля таксама былі ўжо перыяды зімовыя naszych ekspedycjał. Tam po pierwsze zadacza była złowić historii rozpowiedzi ludzi, jakie jeszcze pamięć bieżeństwa, bo liczyli, że to chyba poszli moment, tak, koniec 90-tych lat. I był naturalny jeszcze taki miszpakalenny pierakaz i można faktycznie było nawet z pierwszej ruki poczuć rozkazy od ludzi. No, kiedy traplali u wiosku, czy u chatu, gdzie ktoś ci jakby albo nie pomnił, albo nie było komu rozkazać, albo ktoś ci nie miał nikogo tam doświadu z bieżeństwem nieposredniego, no to my jakby szli dalej po historiach, tak. Międzywojenny period, tak, dochodzili do II światowej wojny. Krychu tam rozpowiadał było про partyzanów, про Niemców, про różnych tam, skażem, żołnierów i różne armie, jak chodzili, ale ja думаю, что наколькі добра помню той час про 45, 6, 7 год, my sami ja nie mieli świadomości historycznej, jak włóczni. Ja nie pomnю, kap ktoś ci skazał, kap zapytać się po 46 год u historii naszych wiosek i ludzi. I думаю, что my prosto nie wiedzieli, про что możem warta, albo było ciekawe zapytać, a ktoś ci prosto nie rozpowiadał, no bo jakby czemu miałby rozpowiadać, kiedy nikt to prawda nie rozpowiadaje i jakby nie było naturalna takiego kontekstu. Także to my do końca może nie byli uświadomieni, że to warto tak samo pytać про ten czas, albo prosto wisieć nad tymi rozmówcami i dopytywać, bo jest i takie historii, ale trzeba samemu było mieć taką świadomość. A my jak liceisty, kto był wielmi mocno na historii skoncentrowany, to i makczyma ktoś ci doczytał, wiedał, albo ktoś ci tam z ziemi różne rozkazy wiedał. A jak ktoś ci nie nabywał u chacie poza szkołą jeszcze dodatkowych wiedał, albo nie był mocno tam u historii, nie poczytał, nie wiedał szerszych kontekstów historycznych, no to wtedy tak samo nie zapytajesz, nie będziesz wiedzieć, про що pytać, kiedy nie masz wiedzy świadomości. I może temu tak atrymliwała się. A probieżeństwa jakby dobra byli podyktowane, bo i nasi opiekuny, znaczy Darek Fifionik, nasz nastavnik po historii, Eugen Janczuk, jakby uwodzili u tej historii i rozkazywali jeszcze, że trzeba nam wiedzieć, jak podyktować do rozmowy, про що pytać. Быў ли, на твою думку, нейкі супраціў паміж дзвюма галоўнымі ліцэямі бельскі з беларускай мовы навучання і гайнаўскай? Ці былі там ліцэй на ліцэй, не ведаю, ну, спадзяюся, вы не драліся там за беларускую мову, але аднак, ці канкурэнцыя існавала? Taka niewieliczka przy nachodzie, skażem, na pełna tych turnirów, no to wiadomo, że to trzeba być lepszym. Naturalna sprawa. Na pełno tej czas no, trzeba rozumieć, że to było ćwierć chodzi temu nazad. Ale był taki moment na pewno, że to kiedy przystupali do olimpiady po białoruskiej mowie, to wielmi ważne, kolki będzie laureatów z Hajnówki, a kolki będzie laureatów z Bielska na przykład, tak, kap pokazać, jak my tu pracujemy i tak dalej. No to na takim uzrowni. Z mojej perspektywy, u moim pokoleniu, my больше siabrawali, bo mieli taką grupę
Між іншым, таму што нас аб'яднала гэта этнаграфія лакальная і нашы настаўнікі, і таму больш сябравалі. Ну але, напрыклад, скажу, калі мы заснавалі клуб спраў беларускіх, а ў Бельску быў польска-беларускіх, і мы лічылі, што мы ёсць такімі адважнейшымі, важнейшымі, бо ў нас ёсць толькі беларускія, а мы больш свядомыя. І што калі цяпер глядзець на тое, што адбываецца ў сферы адукацыі беларускай мовы, я да гэтага веду, гайнаўка перамагла? No nie wiadomo, jak długa będzie ta перамога. Śmieją się przez ślozy, wiadomo. Wielmi cieszyć, że tam atrzymała się prosta środzie i zahawaryła jednym głosem, tak? I zahawaryli baćki i szkoła, i siemi, i nastawniki, ale tak samo organizator, znaczy Cechajnowski Powiat. Ale думаю, што ў кантэксце Бельска можа не было такой магчымасці і часу, каб аб'яднацца і таксама пазмагацца ў такі спосаб, як гайнаўка. І пэўныя рэчы можа пайшлі проста надта хутка і не было часу адрэфлектаваць гэтага. І таму гэта тое, што ты назвала поспехам, атрымалася ў гайнаўцы. Вельмі хацелася б, каб школы, абедзве школы, каб захавалі статус школы меншасці і каб далей былі прасторы, nie tylko edukacyjne, ale prosto trzeba rozumieć, że takie szkoły jak białoruskie liceje, to zawsze była prostora gramacka. I świadomość tego, że u szkole patrymliwają prosto życie i ten puls białoruskiej mniejszości w naszym regionie, ta świadomość wielmi ważna. I w tym sensie każdy z tych licejów to gramacka sprawa. Nie tylko edukacyjna placówka, a sprawa gramacka. I думаю sobie o takim idealnym gramactwie, jakie ja sobie ujawiaję, gdzie żywię pobacz i Polaki, Białorusy i jeszcze inne mniejszości, różnych ludzi, no to zwyczajnie rozumieją, że to jest prostora dla każdego i sprawa bogacia naszego lokalnego w tym, kab takie placówki prosto pracowali i kab jany motywowali swoje środzi, kab wychodzili ludzi zaangażowani u gramackie życie, lokalne życie, u lokalną historię i tak dalej. Ад школьніцтва пойдзем да студэнцтва. Ты вучылася ў Варшаве. А чаму ты не абрала адразу Беластоцкі універсітэт? Nie думала поступać na białoruską filologię, bo u той czas mnie prosto doświadowanie mowy samej po sobie jakby nie ciekawiło. Dla mnie mowa była przyladą. Ja больше była zaciekawiona prosto u pracowania kultury, ale w ogóle u czas szkoły średniej ja miała zupełnie inne programy na Budyczyniu, tak? I ja postąpiła u średniej szkoły, kap stać lekarzem u Budyczyni. I to był plan i ja jego tam tak praktycznie zdійснила do już było trzeciego klasa średniej szkoły, a już u czwartym wyznaczyła się, że będzie to inny napрямок. Przy tym warto podkreślić, że szmat młodych ludzi z białoruskich licejów przystąpiła do olimpiady po białoruskiej mowie, a to przyznana u polskiej systemie edukacyjnej olimpiada, jaka dozwalała postupać dalej na uniwersytety bez egzaminów. Warszawa tamuż to moje starsze siebry, tak samo, laureaty olimpiady, postupili się w Warszawski Uniwersytet. Tam był taki, no, nazywali go elitarnym na kierunek. Ja tam miał kształt takiego instytutu czy akademii unutry uniwersytetu. Międzywydziałowe, indywidualne studia humanistyczne. Taki międzyfakultetny na kierunek, u jakim prosto ty sam sobie stwarzasz programu pracy na czas swoich studiów i możesz pisać dysertację, podawać się u luby humanistyczny napрямок studiów u ramkach uniwersytetu. Jest u ciebie tak zwany minimum programowe, musisz prosto zdać kilka egzaminów, przystąpić do tych egzaminów i poświadczenie mieć u indeksie, że to programu wypełnił i pośla stać prosto absolwentem ci na kierunku juryst, ci socjolog, ci psycholog, ci na niekich innych humanistycznych, ci paści, no ja na przykład tak samo 2 lata prawiała na filologii włorskiej. Tak że to wielmi była moment na politologii,
Ale постоянно realizowała socjologię, tak jak swój основny na kierunek. On był taki najbardziej ogólny i na pewno dawał tak samo podstawę rozumieć lepszy świat, ale tak samo ma być, dopomagał rozumieć той świat, z jakiego ja przyszła, tak samo. Напрыканцы вучобы у тебя была магчымасць па праграме Erasmusа паехаць абраць любы універсітэт, каб пайсці яшчэ гэты год вучыцца, правільна? Але ты па праграме МОСТ, калі зноў-такі не блытаюся, вярнулась такі ў Беласток. Mhm. Чаму не далей кудысьці? Prez Basowiszcza. Аднак Byli niekie różne życiowe obstawiny, jakie ja prosto na pełno tam kierowali u tych bok. I ja sobie tak samo wyruszyła pisać swoją pracę, tak samo pra białoruską mniejszość. No a przy tym rozumiała, że to namnoga zrучniej będzie organizować basowiszcza z Białegostoka, czym z Warszawy. Ale jakby nie był tam jakby mój chorat w tym sensie, że to ja go absolutnie nie rozumiała, bo jakby ja tu nie żyła dłużej nikoli i tylko prosto wiedziała, że tak, że tu jest i krócica życia tak samo naszej mniejszości. Jest perspektywa tego uniwersytetu, jest studenty na białoruskiej filologii, jakie tak samo ciekawe co białoruskimi sprawami. No i bliżej do Garadka. бліжэй ты гарадка. А што ты Так. заспела якраз росквіт гэтага напрамка беларускай філалогіі ці у які момант ты якраз трапіла да знаёмства з гэтымі студэнтамі? No, prosto my, kiedy ja trafiła w Warszawę jak studentka i poznajomiła się z warszawskimi studentami. Znaczy, wiedzieli się między bolsz, tak, jakby wzajemna, bo ta czastka była ludzie, jakie z Hajnówki poszli, czastka z Bielska, a czastka taka starsza pokolenia, jak Andrzej Karczewski, Mirek Pac. Wtedy kierowali białoruskim obiadaniem studentów. No i z jednego boku my tam z następnej HDKL było w Warszawie, organizowali swoje alternatywne basowskie życie, zaktywizowali swoje koła warszawskie i tam tak samo prydumowali różne formaty działalności. No a jednoczasowa, naturalna jakby odkazność było organizować basowiszcza. I tu było swoje koła w Białymstoku, studentów u основnym białoruskiej filologii. No i temu, że ten festiwal był tak znaczny i tak ważny, to mnie padało się po prostu z tej perspektywy białostockiej, kiedy już będą tu pisać swoje prace, kiedy będą dośledować, kiedy będą poznawać lepszy Białystok, no to przy nachodzie jakby Loksz będzie organizować basowiszcza. No jakby się razem tak supała. Ва ўніверсітэце беластоцкім гэтая кафедра беларускай філалогіі ў свой час яна закрылась. У гэтым годзе у нас новае адкрыццё ўжо новай кафедры. Як ты лічыш, гэта нейкі працяг традыцый, не ведаю, гадавання тут беларускіх настаўнікаў, захавання гэтай традыцыі? Ці што гэта, новы подых ці, можа, погляд у мінулае? I jedno i drugie. Liczysz to jakby pracach naturalna, jakby on potrzebny. Z drugiego boku nie wiedział, nie poznał, że pośle stolki gadą zaraz z nauku zrozumieć, co potrzebują nastavników, bo dzieci mniejsze je, jakie wyuczają białoruską mowę i szkołą, jakich wyuczają białoruską mową mniejsze je. No ale z drugiego boku, kiedy tak szczerze glądać na aktywność uwolnienia białoruskiej kultury, jakby szmat czego odbywa się. I kiedy glądać w różne miejsca, gdzie pracują ludzie, to spostrzegajesz szmat ludzi, jakie związane z białoruskością, ci z mniejszości, ci z diaspory, I to nie tylko szkoła, to jest wydawnictwo, jakie wydają księgi. I w Warszawie, i w Białymstoku, i w Gdańsku, i w Poznaniu, i w Krakowie jest miejsce, gdzie kultura białoruska żyje. I to jest мероприемства, to jest ustanowy, to organizacje pozauраdowe i inne. Tak, że prostory dla absolwentów białoruskiej filologii jest dla dziejności. Jest nadal śmi, jakby ich nie szmat może tak, ale jest internet. To już w ogóle inna tema. Temu dobra, z jednego boku, że to wiernuła się ta idea. Ważne, jaka pokój jeszcze mają licei białoruskie zachować te pracach edukacji we wszystkich galinach, od setka do studenckiego czasu, żeby dać szans pierścigę ten szlach tym, komu będzie ciekawa.
З трэцяга боку, вельмі важна, каб пазначыць у нашай беларускай прасторы, што мы як меншасць і нашы пытанні таксама у галіне даследавання сваёй культуры, мовы, традыцыяў. Беластоцкі асяродак павінен быць асяродкам, дзе даследуецца беларускія пытанні. Nie толькі ў галіне мовы, але перш за ўсё гэта было проста павінна даваць свядомасць для людзей, якія, мабыць, пасля будуць працаваць у інстытутах. Можа хтосьці павінен падумаць пра людзей, якія будуць кадрамі для міжнародных установаў розных, у якіх будзе разуменне, так, якby тонкасці сітуацыі беларускай на гэтым памежжы, так, і самой Беларусі таксама. Якby не можам забываць, што мы тут жывем на Беласточыне, а побач ёсць проста Мяжа. пушча, мяжа, а там далей уже нічога. Якby, no, пра гэта таксама не можам забываць, што ёсць побач краіна, якая мае вялікае значэнне тут для нас у нейкім сэнсе геапалітычна, але таксама калі ідзе пра захаванне беларускай мовы, культуры. І факт, што там гэта нармальна не захоўваецца, таксама павінен быць вызначальным для такіх праектаў, як скажам, накірунак у Беластоцкім універсітэце, які таксама займаецца такімі пытаннямі. Тут бачу якby важнейшую, можа нават ролю, каб ён даваў адукацыю шырэй, чым толькі ў галіне даследавання мовы. Ты даволі моцна і актыўна праяўлялася падчас вось гэтай дзейнасці ў басах сваёй арганізатарскай, менеджерскай, але пазней у тваім жыцці быў такі перыяд журналісцкі. Ты працавала ў Ніве, як казала, у радыёрацыі. Скажы, ці гэтая праца ў СМІ была нейкім такім умоўнай падрыхтоўкай да культурнага менеджменту? Мне найбольш, напэўна, дала ў тым плане, што я пазнавала беларускае асяроддзе якby з новых бакоў. Так, бо дзейнасць студэнцкая і арганізацыя фестывалю гэта быў адзін фармат актыўнасці, у якім таксама рэалізуеш і свае патрэбы маладога чалавека. А журналістыка ўжо гэта падымаеш на нейкі ўзровень адказнасці іншы. Сустракаешся з людзьмі. Вельмі часта, калі ідзе, напрыклад, пра Ніву, бо я ў Ніве працавала журналісткай, пішучы тэксты пастаянна, а ўжо на радыёрацыя часцей працавала ў эфіры, некалькі разоў проста працавала так інтэнсіўна больш журналістка, але у асноўным гэта быў эфір і музычная перадача. Так што там ужо такога плану журналісцкай працы можа не было, але ў Ніве гэта было заўсёды таксама і тое, што было характэрнае для Нівы, такая актыўнасць у тэрэне. Гэта быў час, які проста паказаў, як у больш мадэрністычным грамадстве жывуць беларусы, якія ўжо не займаюцца, можа, так гаспадаркай у такім сваім першым плане. Але жыццё далей ідзе, і людзі ёсць жывымі людзьмі, так, якby пазнаеш крыху іншую рэчаіснасць. Дарэчы, у нас у папярэднім сезоне нашага падкасту мы рабілі такі адмысловы выпуск пра мясцовыя беларускія СМІ. Таму калі вам цікава, то паглядзіце, у апісанні будзе спасылачка, паглядзіце, там ёсць і цікавыя гісторыі і пра радыёрацыю, і пра Ніву. Я хачу закрануць твой выраз, што у цябе з'явілася пэўная зацікаўленасць гэтымі людзьмі з вёскі выехаць кудысьці на інтэрв'ю, а што ў нейкі момант зацікаўленасць знікла, што ў тваім жыцці з'явілася падляшская опера, пазней незалежная арт-прастора, не тэатр. Чаму такая кардынальная змена? Ну, проста так склаўся час, і такі шансы з'явіліся, так? Але яны ніякім чынам не сумяшчаюць. Для мяне гэта два розныя светы. Не, але якby думаю, што праца ў оперным тэатры ў свой час была супадзеннем з аднаго боку досведу у працы ў культуры, з другого боку тым, што тагачасны дырэктар оперы бачыў патрэбу, каб таксама ў гэтым тэатры працавалі людзі, у якіх ёсць свядомасць якby сапраўднага культурнага жыцця ў рэгіёне, сапраўднага ў тым сэнсе, што тут не існуе толькі адна польская культура, а ёсць розныя меншасці, ёсць розныя ўплывы, ёсць розны пласты гэтай культуры, не толькі музыка класічная ў сэнсе філарманічным, але таксама культура, якая проста мае розныя твары. А
U той час ідея опернага тэатра было з аднаго боку будаваць вельмі добрую моцную сцэну філарманічную і оперную, а з другого боку тое, што оперны тэатр мае ў другой частцы названня Еўрапейскі цэнтр штукі, так, Еўрапейскі цэнтр мастацтва, так, ці ўвогуле шырока культуры, калі гэта як бы можа асвятліць шырэй. I tam miała być prostora dla tego, kab życie naszego regionu i nie tylko, i wszelkie kontakty kulturne z naszego regionu z sąsiednimi regionami i Polski jakby przejawiali się u aktywności tego miejsca. I думаю, że u tym sensie moja osoba była ciekawa. То бок тебе перацягнулі? No, думаю, что можно так сказать, так. Можно так сказать. А як перацягнулі ў не тэатр? Прычым што ты ж была адной са сустваральніц увогуле гэтага праекту. No ja prosto wyruszyła spełnić pracę u opery i nawet nie szukała może nowego wykliku, bo jakby był czas na niejaką zmianę. I prosto przyszła proponowa, że stwarается takie miejsce, jest taka idea i czy ja nie chciałaby prosto tak sama tu pracować u innej sfery, bo to też nie publiczna ustanowa, a prywatna inicjatywa. Kiedy prywatna, ja wiadomo, że to ja może no nie wiadomo jaka ja budę czynia, jak tu będzie składować się ta praca, prywatna inicjatywa kulturna u jakości sceny czy teatra, przy tym maleńkej, no bo kiedy ty zajmujesz się arendą na przykład placówki, wiadomo, że to zaciekawione dla tej placówki jest szmat, a kiedy ty masz stwarzać programu autorskiego miejsca i tam tylko 100 z niczym kreślił, tak, że tu trzeba było intensywnej pracy, kab to już nie teatr. Po pierwsze poznali ludzi, nasze żychary i kab pokazać, że to może być alternatywa dla tych placówek, jakie raniej instalowali, tych kulturnych ustanów, jakie instalowali. Alternatywa, na pewno nie konkurencja, bo jakby przy tym, że ja charakteryzowała konkurencję, to nie mogło być, ale okazuje się, że to takie kamierne miejsce jest potrzebnym i ważnym dla kształtowania kulturnego życia Białegostoku. Temu to był prosto wielmi ciekawy wyklik u tej czas i nawet przerakinąć się z wielkiej, prosto masztabnej ustanowy u tak maleńkiej miejsca, ale z perspektywami ciekawymi i jakoś stanowić się samą po sobie wyklikam prosto, tak? To było wielmi ciekawe i zdaje się mnie, że to z momentu, kiedy ja zaczęła pracować u opery, zrozumiała, że to stwarzać u niekim sensie z nula, to wielmi ciekawa i odkazna. А ці атрымлівалася ў гэтых дзвюх установах такой велічэзнай грамаднай машыны, як опера падляшская, і даволі камеральнай, але вольнай незалежнай арт-прасторы, як не тэатр, атрымлівалася прасоўваць беларускае? No wiadomo, że to i moje spodziewanie było takie, że kiedy dołączył się do takiego kolektywu czy jednej czy innej ustanowy, to z mojej perspektywy wielmi ważne będzie akcentować te białoruskie pytanie. I kiedy idzie pro operny teatr, tam tak samo no, zaczęło się wielmi, сказałabym, wielmi masztabne w tym sensie, że to stworzył się kutok przyświęcony białoruskiemu kompozytoru Janu Tarasiewiczu. I to był taki, to mój wielmi ważny moment. Przeszła jedna edycja festiwalu imienia Tarasiewicza z jego muzyką i nie tylko, z różnymi tam nawiązaniami do kompozytorskiej twórczości. Z samego początku nawet Halfway Festival było zrozumiałym dla nas u komandzie twórców tego festiwalu, że to będzie prostora, u jakiej domagała tak samo i wykonawcom z Białorusi, czy z Ukrainy, czy z Litwy, bo chciała się, żeby każda taka idea, jaka przejawia się u tym miejscu, tak samo pokazuje багатьо i szmatkulturność miejsca, w jakim żyjemy. No i przy tym, kiedy mówić про Białorusów, to zawsze dla mnie było ważne, żeby tak samo te niezależne twórcy tak samo mieli możliwość pokazywać się u takich kontekstach szerszych.
I той фестиваль, якби тут так само видатний приклад у кожній едиції появляли się Білоруси у програмі фестивалю. Ну і нарешті варто, напевно, зауважити, що некілька годів запар так само концерти фестивалю Bardowskiej w осінь так само приходили у Білостоку, у камерnym zale Podlaskiej Opery. No, ось tak. No, іншим, напевно, аспектом twórczej dziejności uczelni białoruskiej kultury było współpracownictwo z białoruskimi ustanowami. Гэта таксама było naturalnym i niepozbieżnym, kiedy tu stwarał się teatr, no, można сказать, жорстка bez historii. A kiedy pobacz mają ustanowy kultury i u Litwie, u Białorusi czy w Ukrainie, to jakby wielmi ważnym było zwiertać się tak samo u ten bok. I na kolki stosunki z Białorusią u той czas byli takie, jakie dozwalali. Pojechać u filharmonię, zaprosić filharmonię z koncertem, orkiestr symfoniczny z Białorusi i ci, tak jak Adnojczy atrybała się pojechać i pokazać spektakl opernego teatra z Białostoku u Operny Teatr u Mińsku. I гэта tak sama czastka tego, aby zostawać u ogólnym kontakcie kulturnym тут на tym pamierze polsko-białoruskim. A kiedy idzie pralnie teatr, no, tak samo no, jakby było naturalnym, że i pojawiały się idei realizować różne ci spektakli, ci pamiętne podziei. Był czas, kiedy organizowali niewielkie wystawy tak samo i wtedy przychodzili tak samo białoruskie mastaki z proponowami pokazywać swoje prace, tak samo w tej niewielkiej siedzibie nie teatru. Tak że to, no, to naturalne dla mnie zawsze było ważne i zawsze starała się po prostu tam, gdzie możemy te temy prasować. І ўсе гэтыя накірункі, вось так падаецца, тут трошачкі, там трошачкі, тут менеджерская праца, там нейкая журналісцкая, і ўсё гэта вельмі па кроку прывяло цябе ў цэнтр беларускай культуры. Я цяпер хачу на гэтую тэму паразмаўляць, таму што, ну, пачай, але ты займаеш вельмі важную пасаду, намесніца дырэктара цэнтра беларускай культуры. Ты шмат што вырашаеш, ты шмат каму дапамагаеш. Мы, як фонд і ваша арганізацыя даволі часта супрацоўнічаем разам. І я бачу, якую велічэзную працу вы робіце. Але, магчыма, для тых, хто нас слухае і глядзіць, яны проста не ведаюць, што ж такое ўвогуле цэнтр беларускай культуры, як ён з'явіўся, і распавядзі, калі ласка, тут самае галоўнае. Менавіта пра ваша, гэта інстытуцыя самакіравання. Чым вы адрозніваецеся ад іншых інстытуцый? Калі гэта інстытуцыя самакіравання, гэта абазначае, што статус гэтай установы ёсць установы публічнай у naszym regionie i dla jakiej organizatorem z'являється менавіта гэтае самакіраванне, значыцца падласкае воеводства. Значыцца найлепш на прыкладах гэта распавядаць, значыцца наша форма дзеяння Цэнтра беларускай культуры Беластоку падобная на Падласкі інстытут культуры, тэатр імя Венгеркі драматычны, Падласку оперу філармонію. Гэта той сам tryb klikania ustanowы da życia i taki sam sposób podtrzymki. Znaczy, my u tych ramkach publicznych finansów przyznaje nam województwa samokierowanie budżet na każdy rok. Raniej składamy niejaką swoją programu, tak podajemy proponową budżetu, jaki dozwolić utrzymać i nieobchodne sztaty w ustanowie i tak samo realizować основную, znaczy merytoryczną działalność i woś samokierowanie zatwierdzają budżety ustanowa, otrzymujemy, piszemy plan pracy i ciągiem chodu jakby realizujemy ten plan pracy na osnowie swoich ранейшych planów i zgodna z tymi решеннями бюджетнымі. Дык і што ж вы робіце, чым займаецца Цэнтр беларускай культуры Беласток? Дзейнічаем tak samo szmatplanowa, думаю, tak można w różnych napramkach. To jakby trzeba skazać, bo u statucie naszej ustanowы zapisana i działalność kulturna, i podtrzymka edukacyjnych procesów u naszym regionie, i współpracownictwa z różnymi ustanowami, u tym liku tak samo ustanowami samokierowania,
regionalnych i z różnymi placówkami kultury i organizacjami pozauradowanymi. I u naszym statucie tak samo wydawiecka dziejność. I tak samo zachowanie historii spadczyny tych wszystkich aspektów życia białoruskiej mniejszości, bo основnym ona uznikła dziękujący zaangażowaności białoruskich organizacji mniejszościowych tu u Polszczy na Białostocczynie, ale tamu, że uznikał to swój osobliwy czas, kiedy sytuacja białoruskiej kultury i Białorusów, jakie tak samo u wielkiej kolkości płynęli się prosto ci u Białostoku, ci u Polszczy, tamu jest tak samo zapis u statucie, jaki pozwala nam realizować różne projekty supolne i z Białorusami, jakie przyjechali z Białorusi, albo u korzyści tej białoruskiej kultury. Z drugiego boku mi zdaje się, że kultura białoruska już odna u nas tutaj jest, tak że jakby rozmierzywać tak samo bezsensowne, chociaż no jest obszary temał, jakie больше ciekawiać na pewno частку Białorusów одну czy drugą. Musimy na pewno stawić swoje priorytety, ale tak samo глядзець, што ёсць важным, патрэбным, неабходным для таго, каб беларусы тут на Białostocczynie ў Польшчы адчувалі сябе, думаю, у гэтым культурным плане як нармальна, камфортна і ствараць такую прастору, якая дае шанс развівацца у галіне гэтай культуры, але таксама калі ідзе пра захаванне гэтай спадчыны. Тое, што не адкрылі, ствараем беларускі архіў. Для нас гэта вельмі важнае, bo mają takie poczucie i rozumienie, że mnóstwo chatnich archiwów już nie istnieje. Czastka była zgubionych, czastka była spalonych, czastka gdzieś tam zaginęła u chatach, jakie tam remontowali i tak dalej. Czastka nikt nie ciekawił się, bo nie było u siemiejnych historyków u chacie, kab zachować stare zdjęcia czy dokumenty. I znowu, tak jak 25 lat temu nazad ja zajmowała się bieżeństwem, u poszli moment говорячи z tymi parzymi ludźmi, tak zaraz u poszli moment, kiedy możemy na pewno jeszcze zdobywać niejakie dokumenty czy informacji, czy fotozdjęki z tych siemiennych archiwów, kab prosto zachować ich dla buduczyni. Prajelajem swoją prysutność nie tylko organizując koncertu Filharmonii z Nagody Dnia Woli, ale tak samo jedący z masterclassami dla dzieci, skażem u różnych gminy naszego regionu, czasy siemiennych czy gminnych festał i tam tak samo podkreślają prysutność białoruskiej kultury u naszym życiu i tak samo zachwaczają do aktywności dzieci. Na przykład w tym chodzie odznaczają starocie z dnia narodzin u Wiktora Szweda i wielmi tak samo ważnym dla nas było, kab odznaczyć ten czas, niejak podkreślając rolę takich osobów, personów u naszym ogólnym kulturnym życiu, a Wiktor Szwed za swoją niezwyczajną aktywnością u gromadzkim życiu był taką osobą. I wyruszyli zrealizować spektakl na osnowie jego twórczości i biografii dla dzieci, młodzi i dorosłych. A trzymała się tak samo na przykład przekonać supolnymi siłami, może zachwycić gminną uprawę u Czyżach, kab szkoła otrzymała zwanie patra na imię Wiktora Szweda. Значит, to jeszcze robią. Na przykład w tym chodzie podtrzymali, bo jest taka możliwość присутність у кірмашы кніжным у Беластоку беларускіх выдавецтваў. І раней, напэўна, ці ніўскае выдавецтва, ці іншае выдавецтва, можа, не думалі б нават, што была б магчымасць пакласці грошы на тое, каб mieć swój stand i swoje miejsce na takim kiermaszy. I dziela гэтага ёсць гэты цэнтр, так? Зусім нядаўна упершыню арганізоўвалася wystawka mastactwa, kiermasz mastactwa i forum mastactwa w Białymstoku, jako je тут мастакі w ogóle liczyli wielmi ważnym. A my policzyli wielmi ważnym, kab tak samo pokazać tam białoruską kulturę, jaką każdy
прачытае па-свойму, а якая таксама будзе беларускае мастацтва, якое будзе таксама паказваць сувязі і тоеснасці з гэтымі выявамі мастацтва. Аказалася, што гэты наша выстаўка, якая зладжана была ў рамках гэтага кірмаша, была вельмі цікавай для ўсіх гледачоў і якby сустрэлася з вельмі шматлікімі проста пазітыўнымі рэакцыямі. І дзякуючы такім невялічкім нібыта крокам, якія залежаць проста ад магчымасці, ад грошаў таксама залежаць, ад стабільнасці, ад бюджэту, ale możemy pojawiać się w takich prostorach, pro jakie raniej nawet ktoś nie podumał, że tam białoruska kultura może wyuczać w taki sposób. Калі я ў цябе запыталася на пачатку, чым вы займаецеся, ты пачала пералічваць, я ў галаве трымаю наступнае, потым я пачала загібаць пальцы. У нейкі момант я зразумела, што трэба спыніцца, таму што пытанне трэба было задаць іншым чынам. А што вы не робіце? Божа, столькі дзейнасцяў і прычым, што у вас даволі невялікі калектыў. У вас не так шмат асобаў ва ўстанове працуе, але настолькі У пазаўрадавай арганізацыі сказалі бы, што вельмі многа асобаў працуе, так? Bo to ўсё залежыць ад перспектывы, але таксама такая установа патрабуе канкрэтных асобаў да правядзення канкрэтных дзеянняў у рамках такой штодзённай працы. I tu nie chopić prosto ktoś ci, kto tam raz u tydzień zaglanie u dokumenty ci, u finanse i tak dalej, bo nasza dzienność zasnowana jest prosto na współpracownictwie, upierdzał się. I kap zładzić to współpracownictwa, kap pokazać spektaklu u lubym miejscu, nam trzeba popracować i z ustanowami, i z domowami, i z dokumentami. I no prosto to wyklikaje szmat zaangażowaności, jakiej na pewno nie potrzebuje inny kształt pracy, больш swobodnej, больш niezależnej. No, ale właśnie taki koszt funkcjonowania takiej ustanowy. A zajmujemy się stolki rzeczami, bo tak jak сказала u początku, jakby wielmi często naradzają się różne pytania i potrzeby i tylko pytanie ci i jakim czynem i za jaki koszt można to zrobić, albo na przykład odkłaść u czasie na budżet chod, albo może zrobić to w mniejszym masztabie. I takie rozwiązanie jest ciężkie na pewno, znaczy wyznaczanie priorytetów pracy, bo chciała się zrobić na szmat bolej, bo i tych potrzeb jest mnogo. Я думаю, што варта цяпер усім нашым слухачам і гледачам сказаць, знайдзіце, калі ласка, у соцсетках цэнтр беларускай культуры ў Беластоку альбо цэнтр культуры беларускі в Белымстоку, падвойная назва. Знайдзіце, падпішыцеся і сачыце за ўсімі мерапрыемствамі, што яны ладзяць. Таму што, ну, гэта, калі вы ў першую чаргу беларус альбо беларуска, то гэта проста мусіць быць ваша місія хадзіць на ўсе гэтыя падзеі. Таму што, як ужо казала Ілона, для любога ўзроста, для любых пажаданняў, любых густаў, усё гэта вось так патрошкі вы робіце. Гэта мяне захапляе. Але ці ёсць тут мінус? Вы ўсё ж такі дзяржустанова і няма такой, можа, уседазволенасці, адкрытасці, каб, як было, напрыклад, у тым жа, не ведаю, не тэатры, напрыклад. Тут усё ж такі ёсць абмежаванні. Як вы з гэтым спраўляецесь? Шмат паперак прыходзіцца падпісваць, так, штодзённа? Nie, to основне абмежаванне, што гэта ўсё трэба проста прадбачыць і зафіксаваць у паперы і трымацца, вядома, юрыдычных запісаў і трымацца усіх заканадаўстваў, якія датычныя, так, а тут якby шмат. Але мне здаецца, што гэта датычыць кожнага, так, пазаўрадавая арганізацыя таксама якby і мае свой статут, і мае дакументацыю і штогадовую, скажам, справаздаўчасць і гэтак далей. No jakby u mniejszym na pewno masztabie, ale mnie zdaje się, że już taki żywiem nadal w takim czasie i miejscu, że nie musimy obmierzować się, tak, u kulturnym planie. I temu ładzimy i organizowujemy i prasowujemy różne rzeczy. I nie думаю, że odczuwają niejką obmierzowaność u tym planie. Tak, u tym procesie. I tak jak сказала, możemy przez współczesne mastactwa szmat czego skazać i możemy tak samo opublikować książkę, jaka jest wielmi ważna. Nie każdy na pewno musi pochadzać ci ze miastem, ci z punktem leżenia autora,
No ale na гэтым палягае, думаю, быццё культуры і свабода слова, у якой надалей веру жывем. Давай тады перайдзем да свабоды слова, да свабоды творчасці, да тваёй, мне падаецца, ты там як рыба ў вадзе, да музыкі. Гэта яшчэ адна нейкая грань тваёй асобы, якая мяне вельмі прываблівае. Яна не ведаю, для мяне гэта калі чалавек мае такія два розныя бакі, з аднаго боку ён афіцыйны менеджер культуры, ты мусіш хадзіць на працу ад такой-то гадзіны да такой, падпісваць шмат папер, але з іншага боку прысутнічае вось гэта творчасць. Гэта музыка, і тут я мушу сказаць, калі хтосьці не ведае, як такое можа быць, увогуле не разумею, пра твой гурт Ilo and Friends, адзін з гуртоў, давай так, на мою думку, гэта галоўны праект музычны. Магчыма, я памыляюся, тому што было шмат да гэтага розных спробаў гуртоў. Ilo and Friends у гэтым годзе 20 год. No i таму што 20 год то асноўны, можна сказаць. І яшчэ трымаецца. Яшчэ трымаецца, і дай Бог яшчэ далей. Просто вы выпусцілі некалькі альбомаў, вы удзельнічалі ў нейкіх неверагодных праектах, гэта там і вы агучвалі кіно для тузін гітоў і рабілі разам нейкі супольны праект для дзяцей, якія слаба чуюць. Розныя эксперыментальныя праекты. То бок гэта не толькі канцэртная дзейнасць, альбомная, студыйная, але і такая грамадская ў нейкім чыне. Скажы, калі ласка, як вам удаецца, ці увогуле у вас яшчэ гэта ёсць, што вы не сварыцеся на рэпетыцыях? 20 год. Я разумею, што не штодзень вы сустракаецесь, што гэта больш, аднак, як любімае хобі. Но як вы захавалі яшчэ вось гэтую любоў да музыкі, да агульных рэпетыцый, да беларускага слова, таму што вы такі унікальны праект тут на Беласточыне, вы спяваеце па-беларуску, на беларускай мове. Як вы трымаецеся яшчэ? Любім сябе раздражняць. А калі любім раздражняць, дык проста вельмі часта з усмешкай сварымся, вядома, а пасля ладзімся і сустракаемся далей. Ilo and Friends назоў падказвае, што гэта як бы сяброўскае кола. І фактычна гэты гурт узнік у моманце, калі яшчэ грала Ріма, і у гэтым моманце, калі я спяваю яшчэ ў 505. Усе гэта гардоцкія музычныя праекты. І ён узнік крыху выпадкова, таму што Мажэна Русачык сёння заангажавана ў жыццё культурнае, скажам, горада, Нарві, проста Нарві. Мажэна ў той час запрасіла мяне заспяваць некалькі песень пры нагодзе гадавіны śmierci Tamary Sołoniewicz. 20 гадоў таму назад. І Мажана грала на гітары, мела некалькі аўтарскіх тэкстаў. І разам вырашылі, што варта яшчэ, каб пад гэту музыку штосьці там прагучала рытмічнага. Ну і запыталіся ў Андрэя Грэся, ці ён не захоча тут на бубніку нейкім падыграць з намі, каб гэта быў паўнейшы такі выступ. І гэта быў пачатак гэтага гурту. А пасля Мажана пайшла сваім шляхом, а неяк не хацелася адпускаць ужо, бо быў такі час, што там некалькі песень ёсць, напрацавалі за адзін выступ, штосьці там дзеецца. І тады далучыўся да нас Марцін Кахановіч, таксама гітарыст Рімы. Ну і неяк пакацілася. Я б сказала, не пакацілася, просто панеслася. Ну, фактычна, панеслася спачатку на гуках акустычнай гітары, у такім мінімалізме музычным, скажам, гітара слова і крыху бубнаў у фоне. Ну, а пасля таму, што, здаецца, мы проста з гэтага рок-панадворка, то захацелася, каб гітара прагучала мацней, каб была паўнейшая перкусія, і такім чынам запрасілі да нас яшчэ Андрэя Паплаўскага, вакаліста гурта Ріма, ён граў на бас-гітары, крышку падспяваў таксама са мною. Ну і шмат розных момантаў, запісалі другі альбом, далей Андрэй зноўку хацеў рабіць сваё, Паплаўскі, мы пашукалі другага басіста, прыйшоў клавішнік, ну і цэлая новая гісторыя у гэтым гурце склалася.
Faktyczne i z pierwszego momentu, kiedy my wystąpili jak Ilo i przyjaciele, czy Ilo i siabry, w zależności od kontekstu, to myślę, nikt nie dumał nawet nad nikim alternatywnym nazowem i prosto zostało się Ilo and Friends. Może temu nie перекладać постоянно siabry, przyjaciele, siabry, a friends to friends. I to jasne. I tak zostało się, może krychu nawet niezrучно, parę razy tak dumał sobie, że to za nazwał dla hurta. Bo on tak samo jakby nakidał takie zrozumienie, że to jest Ilo i niejakie tam siabry. I to na pewno tak samo popływała czasem na niejakie prosta i czekanie, spodziewanie nasze własne pomiędzy sobą, kto za co odkazny i tak dalej. Ale już my śpiewają, mają 20 lat i już rozebrali się z tymi sprawami i pytaniami i stanowić się ładnym hurtom. A ta białoruskość, ona była przysutna z 90 lat u twórczości, u muzycy. Z pierwszego hurtu, znaczy pierwszy mój hurt, to kolektyw wokalny był u Domie Kultury, gdzie śpiewali po białorusku u Hajnowcy. Tak? Nie, jeszcze u Domie Kultury, kiedy ja była w podstawowej szkole. Kiedy jeszcze nie chodziła na białoruską mowę, ale chodziła na śpiewy u Hajnowski Domu Kultury. Wiela jego zgarodni instruktorka Anna Strycha. I tam śpiewali białoruskie pieśni, pamiętam, wiośnianki zafiksowane na pierwszym albumie Ilo and Friends. Tak one prosto wrezali się mnie od tego czasu z podarem Strychaj. No i pośle był hurt działaczy kolektywu Zniczka, ulica Juhajnowcy. No taki szmat hałosny i występowali na białoruskie pieśni w różnych meraprijemstwach, jak naturalna czastka szkolnego życia. No ale tam tak samo już szedł ferment, pobacz. Byli instrumenty, byli ambitni chłopcy, які chcieli grać na tych instrumentach u szkole. I tak uznikł hurt Roman. I tak samo no, tam wielka mara potrafić na basowiszcza była u swój czas. I my zagrali w konkursie w 2000 chodzie z hurtem Roman. No, taki cudowny czas wspominał. I z tego czasu, no, wtedy na pewno śpiewać po białorusku ulicy. I to był taki manifest, ale tak samo проявляла się to, że no, my żyli w tej atmosferze białoruskiego liceja i jakby to dla nas było ważnym. I tam nikt nie pytał się z naszego hurtu, czy to potrzebna, ważna, jak śpiewać prosto. No ja przychodziła i śpiewała po białorusku. I tak samo było z czerwowymi muzycznymi projektami. Bo u 505 no, ja zajmowała się taką swojej autorskiej, dziwnej poezji, jaka była na pewno efektem różnych tam przeżywań poetycznych. Z dzisiejszej perspektywy można сказать absolutnie nikich tam grafamańskich spróbował pisać poezję. Nie wiem, tych grafamańskich, one prosto byli moje. To jest zapisane na albumie 505, to pełnością moje, dziwne czasem. Треба обов'язково знайти і послухати. Ёсць у сеціве? Ёсць. Ну, трэба, таму што нават цяпер параўноўваючы тэксты Ilo and Friends, для мяне гэта проста нейкі такі ўзровень. А тэксты для гурта? Ale teksty, tomu, że one prosto uzięte z poezji białoruskiej, tak? Tam jest i Karatkiewicz, jakowa tak sama. No ja czytała prosto w swój czas tam bezmierzna. Jest i Sys. Jest na jednym albumie jest przekłady Wałżyny Mord na teksty Rafała Wajaczka na białoruskiej mowie. Jest Aleś Razanał, jaki tak samo jakby skazał, że to wielmi mu podobaється. To jest, to my zrobili z jego pieśni i nawet zapraszali na koncert, na premierę albumu u Mięsku w 16 chodzie. А як шмат там цябе у гэтых тэкстах? No tam jest постоянная недоокресленность просто моя. Што ты маеш на ўвазе, No, патлумач? że to prosto ja wybierаю teksty, jakie na pewno w niekim sensie oddają moją niejaką tam zaangażowaność u pytanie postojanne, niespinne białoruskiej tożsamości. I temu, że chociaż ja tak, ja białoruska, jakby i tu się normalna. Ніхто і не спрачаецца. Ale jakby, no, jany, особливо te teksty ci Karatkiewicza, no na pewno Karatkiewicz. On taki prosto u moim rozumieniu
takie, no, проявляем некую дзікасць і недакрэсленасць проста у пошуках тоеснасці. Я так гэта бачу. І яшчэ гэты тэмы, ну, у яго шмат гэтых тэмах гістарычных, і калі гісторыя, то якби розныя змаганні і так далей. Там трэба чытаць, думаю, гэта на розных узроўнях. Але калі глядзець на іншыя тэксты, там ці Разанова, ці do czego mogę jeszcze nawiązać? No, apошні tekst, наприклад, «Зими» на слови Олеся Барськага. No to яны, напэўна, наўпрост вынікаюць з пытання прывязанасці да сваёй роднай зямлі, да гэтага рэгіёну, да месца, з якім я звязана, і да шматлікіх пытанняў, якія яны выклікаюць. Цяжка мне адказаць проста, бо часам ёсць так, што ёсць тэкст, які мне проста падаецца блізкім, і я проста не хачу яго адкідаць, не хачу яго пакідаць, і як бы хачу нешта з ім зрабіць, і яны, можа, ён не будзе чытацца проста так, як непасрэдна песня пра штосьці канкрэтнае, так? А у ім проста праяўляецца мая цікаўнасць да беларускасці. Можа, так агульна я б сказала, так? А у вас як манатое, як гэта называецца? Калі адзін чалавек абірае? Дыктатура? Не хочацца выкарыстоўваць менавіта гэта слова, но няхай будзе. У вас што, дыктатура? Ты прыносіш тэкст і так, хлопцы, граем на гэта. Часам бывае так, што ёсць ужо музыка, якую проста граем доўгі час і надалей не ma тэксту, і толькі я прыходзім на рэпетыцыю і толькі чую, калі прынесеш тэкст. Манаполія, я ўспомніла. Манаполія. Бо ёсць частка тэкстаў аўтарскіх, якby таксама. Можа, не беларускіх. Здаецца мне на польскай мове, ці на англійская адна песня нават. Яна запісана толькі ў выглядзе канцэртным. Там больш майго. Tak, ale białoruskie teksty. Może temu, że ja mam świadomość tego, że niedoskonałość władania białoruskiej mowy mnoju, a jakby ja nigdy nie odczuwała takiej potrzeby, jak pisać po swojemu, bo przez edukację i przez gady pracy u SMI i w ogóle w tym kulturnym planie i u kontaktach z Białorusią, u Białorusi i z ludźmi kultury w Białorusi, ja prosta wielmi chutko przeszła na literaturną mowę. A wielmi chutko tak samo, no, mnie została się jedna babula jeszcze, z jaką rozmawiają, no, ja słuchają, ja prosta z wielką lubowią, ale mnie ciężko pierści już na jej umowę, bo tak samo... Nie dachop już тут. Tak. I naturalna cisnąca prosta uchwałą skazy ci słowy z mowy literatury. I może temu, że nie odczuwają siebie prosto tak upełnionej, tak? I to temu nie nadto namagają się pisać niekie teksty na biurskiej mowie. Zaraz, wiadomo, bo tak jak kazała, raniej była wielmi odważnej. Пераканаnej. Трэба знайсці гэты альбом. Вельмі цікава. Вось у вас ёсць трэкі, сінглы і на польскай, і на ангельскай мове, але асноўны рэпертуар ўсё ж такі на беларускай, такой класічнай літаратурнай беларускай мове. Ці гэта абмяжоўвала вас знайсці некую папулярнасць далей па-за беласточнай? Я разумею, што за гэтыя 20 год ужо гэтыя пытанні вам пастаянна задаюць. Проста мне падаецца, у нас, як у слухача, ёсць такое жаданне і прага, каб пра вас даведалася як мага больш людзей. Ці не вы самі абралі сабе гэтае абмежаванне у якасці мовы? Так, гэта, напэўна, ёсць рашэнне, якое абмежавала, але іншая рэч абмежоўвае мацней, чым мова. Недахоп тут apieki nad гэтым праектам. У сэнсе, у маім выпадку praca i zaangażowaność u галіне kultury, гэта menadżerska praca jakby zabivае pola mastactwa i pola twórczości muzycznej. I jakby гэта тое, што абмежоўвае найбольш. Ты бы хацела, каб гэта было тваім асноўным накірункам? No неаднойчы думала пра тое, так што якby было б цікава мець nawet nie основным, ale prosto больш прасторы dla гэтай дзейнасці. Я люблю śpiewać, вельмі люблю śpiewać. A прыходзіцца, што на сцэне выступаю вельмі часта, ale nie u якасці вакалісткі ці суаўтара творчасці нейкага там гурта, толькі выступаю часцей як вядуча, як канферансье, як мадэратар і у гэтых ролах najczęściej. I tu jakby u tym planie jakby scena, drugi dom, lubaja scena.
Tak samo захады ці працы ў оперным тэатры, ці вядзенне канцэртаў сімфанічных, гарманічных, ці маленькая размова пра кніжку. Ну, jakby усім у гэтым сэнсе займалася ў сцэнічнай працы. А найменш, калі так можа і па часе пералічыць, то можа найменш гэтай творчай працы. І гэтага, напэўна, мне не хапае. Але, no, так як кажу, праца забівае прастору для гэтага. І якby або з гэтым трэба змірыцца, або шукаць нейкіх зменаў, шукаць нейкай карэкцыі у гэтым працоўным таксама жыцці. Я вельмі спадзяюся, што знойдзеш. Маю надзеў і спадзею на гэта, каб праз 10 год мы святкавалі 30годдзе гурта Іло and Friends. Яны ж Іло сябры, яны ж Іло прыячэлі на фестывалі Тутака, якому ўжо будзе 15 год. Было б цудоўна. Вельмі спадзяюся, што мы сустрэнемся там, адна адной абдымем і павіншуем з добрай менеджерскай працай. Але калі хтосьці, магчыма, ўжо проста хочацца не толькі паслухаць гэты альбом, пра які Ілона згадывала з яе аўтарскімі цікавымі вершамі, але мы таксама вас заахвочваем зайсці на наш YouTube-канал, дзе вы ўжо можаце паглядзець дыскусію пра фестываль бардаўская восень. Мадэратаркай была непасрэдна Ілона. І да гэтага фестываля Ілона, дарэчы, мае аграменнае дачыненне. Яна была сябрам гэтага конкурсу і выступала на ім, дапамагала з арганізацыяй, але мне падаецца, што гэта ўжо новая размова для падкасту. Фінальнае пытанне. Калі б ты магла абнуліцца і пачаць усё з самага пачатку і абраць адную сферу сваёй дзейнасці, што б гэта было? Культурны менеджмент, музыкальны гурт, праца ў журналістыцы. Я не абмяжоўваю, а у выбары абмяжоўваю толькі ў адным. Адное. І так будзем маўчаць чарговай паўгадзіны, калі ёсць добрая воля гледачоў. Цяжка мне на гэта адказаць. Сапраўды, я шмат разоў думала, што вельмі цікава было б, каб не працаваць у культуры, а проста каб культура была тваім хоббі. І каб мець магчымасць займацца музыкай, а займацца зусім нечым другім, так? Каб не перасякаліся гэтыя полі pracy i twórczej dziejności. I думаю, taki wariant może byłby bezpieczniejszy i ciekawiejszy mnie i może mniejszy spalwał prosto czasem mnie u tej aktywności. I może taki odkaz chopić, bo wielmi lubię twórczą pracę. Ale ciężko mnie sobie сегодня ujawić, jak mogłoby wyglądać życie, jak ja zajmowała się tylko twórczej pracą, bez aktywności na innych polach. Jakby wielmi ciężko sobie to ujawić. Ja rozumiem, jak słuchacie interwiu z różnymi wokalistami, autorami muzyki, różnymi twórcami, jakie rozpowiadają про swój tryb pracy. One pracują niby tak samo często jak ramieśniki, ustać rano, piszą teksty, wyprawiają, idą na studiu i tak dalej. I może to wtedy podawać się prosto żmudnej, nudnej pracą, jak każda praca. No, ale przy tym jeszcze jest energia od wystupów, od kontaktu z ludźmi i tak dalej. Ale to twórcze życie tak samo wielmi niebezpieczne. Tam muszą wychodzić, думаю, mocno i emocji, i różne relacje pomiędzy twórcą a z dnешнім światem, tak szeroko to skażu i mnóstwo różnych pogrozów i nie wiem, czy ja podrychtowana ja byłam na taki życiowy los. Tak że думаю, ciekawe, że ja mogę zajmować się różnorodną działalnością w swoim życiu. Lepszego odkazu ja nie mogła хутчэй за ўсё уявіць. Dziękuję. Подкаст Тутака. Ну што, тады пераходзім да бліца. Я буду табе прапаноўваць два варыянта, ты мусіш выбраць толькі адзін. У гэтым тут ужо ў бліцы прамаўчаць нельга. Каго ці што ты абярэш? Анету Прымаку ці Ганну Кондратюк? Тут nie można сказать tak, odkazać jednoznacznie, bo z Hanną Kondraciuk my i pracowali razem i ja zajmowała się tak samo
dziejnością współpracownicy z Hannej dzieciaczою i pisała teksty u Zorku i dla mnie Hanna wielmi bliska w tym planie. A Aneta Prymaka z drugiego boku odkryła mnie krychu inszy świat swojej literatury i wybierać тут nie ma чима. Приймається. Моя гульня, твої правила. А ось тут не ведаю, паглядзім, наколькі я прадказваю твой адказ. Што ты абярэш? Свада і Нічос альбо Ілен Фрэнс? No Ilan Frenz, bo to moje, wiadomo. Moje i prosta, no... Ja zawsze no prosto kochаю to, że ja mogę zajmować się twórczą działalnością i Ilan Frenz to tak samo moje siobry, jakie tę możliwość mnie dali u życiu. Bo to zawsze praca na taką wspólnej energii. I ja udziaczna, że to jest Ilan Frenz. Bardowska осінь ці басовішча? Basowiszcza nie ma, to że możemy wybrać Bardowską осінь. Twoje Ale правила. to był żart, wiadomo. Nie, no, moje życie wielmi mocno było poszło w taki bok, bo basowiszcza. I basowiszcza było tym faktorem, jaką sformowała prosto to, gdzie się nie jość na pełno. W tym sensie może wielmi ważne, no, bo sformowała tak, że ja żywu tu i robię to, jeszcze robię. Ale tak sobie думаю, że Bardowska осінь była jość w niekim sensie moim wyborem, a basowiszcza było chwala, jaka mnie nie poniesła. Tak покинув этот отказ. Беларускае грамадска-культурнае таварыства ці цэнтр беларускай культуры ў Беластоку? No ja powinna odkazać tak samo jak na pytanie ze Swada i Niczos. Jakby Centrum Polskiej Kultury to miejsce, gdzie ja pracuję i stwaraję. Ależ historia Białoruska Громадська Культурна Таварыства prosta agramadna i w ogóle warto pociekawić się w ogóle losem tej organizacji i tym, co zdarzyło się na szlaku jej działalności, bo zdarzyło się szmat ciekawych rzeczy i było ciekawych szmat zjawisk, jakie tak samo no, частка naszego громадського życia. І гэта праўда. Гастранамічнае пытанне. Дранікі ці бульбяная бабка? Kochają bulbioną babku, ale dranikami częstuje mój baćka i ja zawsze będę mieć w pamięci śniadanki, kiedy prosto podejmują się u Bernatczynie, a tata u parniku, że tych dranikach nasmażył i one pachnuć i witać ranica i słonecznej pośród starych dreweł moich dziaduli, babuli. I tu nie ma konkurencji. Мне падаецца, я нават пах пачула. Ja tak samo czuję, kiedy говорю. Сакрат Яновіч ці Віктор Швед? Z punktu widzenia moich jakby ciekawości do literatury i tego, że to tak samo mnie nie formowała, na pewno Sokrat Janowicz, bo ja czytała i zagony, i miniatury, i inne teksty u średniej szkole, a to był wielmi ważny czas jakby dla mnie. A Wiktor Szwed jakby wypełniał zusim niejednoznaczna, może nieczekana jakby drugą czastką mojego życia, bo jakby szmat gadał tak samo, zajmowała się pracą z dziećmi. A Wiktor Szwed nieodjemna czastka prosta tej atmosfery pracy z dziećmi i temu, że to miała taką wielką przyjemność i jeździć na letniki z dziećmi, kaliści szmat lat nazad i pracować z dziecięcym hurtką teatralnym. I Wiktor Szwed i jego wierszy zawsze prosta pojawiali się u tym planie, ale każdy z ich naprawdę zapisał się wielmi ciekawa u moim życiu i zawsze uzgadowuję moment jednego z jubileja Wiktora Szweda, kiedy poprosiła zdać, no pani Wala, ja na zawsze taki motor różnych niestandardnych działań poprosiła, aby zaśpiewać pod gitarę pieśnię na słowo Wiktora Szweda, aż ja nigdy oficjalnie nie grаю na gitary i nie grała oficjalnie na gitary, ale zagrała Wiktora Szwedu na gitary i zaśpiewała pieśnię. To taki niezabywalny moment mojego życia. No a wizyty u
Сакрата і размовы журналісцкія і такія агульнабеларускія таксама застануцца проста ў памяці да канца майго жыцця і тое, як трэба было падвесці Сакрата Яновіча на нейкае мерапрыемства ў Беласток ці адвесці ў крынкі ў студэнцкі час. Гэта таксама незабыўны моманты размоваў проста з важнымі людзьмі. Ніва ці часопіс? Ну, тут ёсць зноўку, то jest такі сама фармат адказу, так? No, ja працавала ў Ніве і разумею значэнне Нівы для грамадства нашай беларускай прасторы і нашай tutaj суполкі беларуса-беласточчыны. No i ёсць прывязанасць праз гэтых некалькі гадоў працы, але заўсёды старалася быць у курсе, калі ідзе пра часопіс, і быў такі момант нават аспірацыйны, я сказала б, у студэнцкія часы, калі якby трэба было пачытаць часопіс, бо гэта больш інтэлектуальна, чым Ніва, а Ніва такое больш сяланскае. Ale mnie nie przeszkadzała pracować u sielańskim tygodniowiku u той час, kali stawić гэтае pytanie, tak? Bo no, mają już takie rozumienie, że takiej żmieńkej гэта kaliście nazywała się białoruskiej elity albo intelektuał i tak dalej, jakby nie zatrzymają ducha białoruskości w naszym regionie. Jakby, że to trzeba dumać tak samo jakby szerzej i Niwa tak samo, jaka kaliście stwarała się u гэтым грамадскім абшары życia wioskowego, no гэта był taki fundament, jaki był wielmi ważnym. I to już to ja naczytała się pod strachami, jak гэта гаворыцца. Гэта так само было вельмі важна, што гэта слова гучала дзесьці там у хатах, так? Мой дзед, адзін з моich дзядоў, так само пастаянна чытаў Ніву. Гэта для мяне таксама было вельмі важна, што яна была ў хаце, ляжала на стале адным другім, мой дзядзька чытаў, мой дзед чытаў, так? І думаю, што гэта стварала такую агульнабеларускую атмасферу увагі да беларускай мовы, да слова, да культуры. I temu tak samo ciężko wybierać. Każdy z tych wydań ma swoich czytaczów i swoją wagę, bo tak samo teksty z różnymi doświadczeniami u czasopisie to prosta skarb, kiedy idzie про zachowanie naszej historii, spadczyny. No dawaj dalej po twoich prawilach. Tu by może być lehczej. Bielsk czy Hajnówka? No nie lohka. Nie lohka, bo mnie Bielsk stał takim magicznym, mianowicie przez bardowską osień. I zawsiody to był taki horat imaginacji. Horat magiczny i temuż to takim magicznym stworzyła jego na pełna i Nadzieja Artemowicz przez swoje wierszy i doświad tego kontaktu z tej twórczością. No ale wiadomo, że to Hajnówka z swoim takim no, hajnowski duch jest specyficzny wielmi. I zdaje się, że Hajnówka dalej szuka swojej tożsamości. I szukała w momencie, kiedy zasielali jej wioskowcy, jak moje baćki, i szukała tożsamości, kiedy była centrum pieropracowki drewa i szukała tożsamości u 90. lata, kiedy ja była uczennicą i sianią tak samo w niekim sensie szukaje tej tożsamości. Будучи tutaj gdzieś tam na skrajnie Białowieskiej Puszczy, pobarz Białowieży i krychu Mięszasna i na pewno krychu, wiadomo, Polska ja z dwoma nogami historii tego goroda, tej jednej supołki, drugiej supołki, jak ja zawsze mnie zdawało się, że żyli zgodno w tym gorodzie, a historii poprzednich lat, nawet tych krywdnych marszał pokazywać prosto, że może mieć jeszcze inny twar. Krychu nawet taki czuży i niebezpieczny. Ale no, Hajnówka to moje wspominy z maleństwa do dorosłości. I tu nie mogę inaczej odkazać, że to nie Hajnówka, Hajnówka. Аднак Гайнука. Ну і апошняе ў бліцы. Ты паспела пажыць і ў вялікіх гарадах, як Варшава, вялікім Беластоку. У Гайнуцы гэта таксама горад паспела пабыць у вёсцы у сваіх дзядоў. І што б ты цяпер абрала? Горад ці вёску? Ja z pierwszego momentu, kiedy wyznaczała się, idący na swój
уступаючы ў студэнцкае жыццё, сказала сабе, што або вярнуся ў гайнаўку, або застануся ў Варшаве. Так, такі быў выбар. Пасярэдзіне засталося. Засталася пасярэдзіне там, дзе абсалютна не кіравала свае ўвагі і не планавала жыць у такім месцы. No i zaraz z gadami jakby mnie больш ciekawa iмкнуцца да вёскі, але таму што вёска гэта бліжэй прыроды. І на гэты момант адчуванне, што адчуваю недахоп кантакту з гэтай прыродай. Можна мець, вядома, і жывучы ў горадзе і там ехаць у лес, і бегаць, ездзіць і што заўгодна. Ale інакш, калі ты будзіш się проста пры śpiewie птушак, ale tych gdzie wokół prosta zieleń, gdzie baczysz les, to i les, jaki lubisz, kochajesz, bo on twój. Tak, że jest takie pradczuwanie, że to może przyjdzie moment, kiedy życie dozwolić i rytm życia i siemiejnych, a dozwolić tak samo, kap może przejechać już wiosku. Ale to jeszcze, думаю, nie той moment. Дзякуй вялікі за размову, Ілона. Спадзяюся, да хуткай сустрэчы на нашых сумесных праектах і да блізкай сустрэчы праз 10 год на 15годдзе тут такі 30годдзе гурта. Чакаю і спадзяюся. Іла і сябры. Дзякуй вялікі. Дзякуй таксама. Падкаст «Тутака». Партнёр Цэнтр беларускай культуры ў Беластоку. Серыя падкастаў суфінансавана са сродкаў The German Marshall Fund of the United States. Рэалізацыя задачы дафінансавана са сродкаў Міністэрства ўнутраных спраў і адміністрацыі Рэспублікі Польша.